Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана наша Єса Христа, любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Умилованные у Христі Пану сестри і брати, шановні парафіяні, шановні телеглядачі, спотыкаемся с вами на недельной Святой Мши, где Иисус Христос припоминает нам сегодня, что у нашем житті головний Пан Бог, не человек, не человечие вартости, только Бог и Божия заповедь. Одной из таких головных Божьих вартостей является святый сакрамент Евхаристии, який теперь переживаем и молимся. Эту ахвяру Святой Мши я целебрую в интенции помірних. За щерба Ядвігу у 25-го до вінця дня її смерті, Зянона, за Дулько Віктора і Тетяну і Кульніс Марію. Нехай добрий, милосердний Бог одурить їх вічним щастям у Божому володарстві. Перепросим Бога за наши грехи и занедбания, как мы могли годно скласть в эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что грешил я вельми, думкою, словом, вчинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется нам Бог всемогутный и отпустивши нам грехи, дайте нас життя вечного.
Боже нашой, тот чар Ты учини у нас здесь святла, дякуючи ласці усиновлення. Не допусти, каб нас огарнула темра дня праведності, але допоможи, каб ми завсюди жили у світлі Твоєї правди. Проспа наша Ісуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе в радості у єдності Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Читання другої книги Володарства. У пэўны дзень Елисей праходзіў праз Шуна. А была там багатая жанчына, якой настойліва запрашала яго спажыць хлеба. Таму кожны раз, калі б не праходзіў міма, заходзіў туды спажыць хлеба. І сказала яна свайму мужу: «Вось пазнала я, што той, хто праходзіць міма нас, ён святы чалавек Божы. Зробім невялікую мураваную святліцу і паставім яму там ложак і стол, і лаўку, свяцільнік, і калі ён будзе прыходзіць да нас, няхай заходзіць туды». Аднойчы ён прыйшоў і зайшоў у святліцу і лёг там. І сказаў: «Што ж зрабіць для яе?» І сказаў Геазій, слуга ягоны: «Дарэчы, у яе няма сына, а муж яе стары». І сказаў ён: «Пакліч яе». Той паклікаў яе, і яна стала ў дзвярах. І сказаў Елисей: «Праз год у гэты самы час ты будзеш трымаць на руках сына». Гэта Слово Божие. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ці ж не ведаеце, што усе мы, ахрышчаныя ў Jesуса Христа, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя разам з ім хрышчэннем у смерць,
каб як Христус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус уваскросшы з мёртвых ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Езусе Христе. Гэта Слова Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Єзус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маці больш, чим мяне, не варты мяне. І хто любить сина ці дачку больш, чим мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго. А хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. А хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады ў імя вучня, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй». Гэта слова Пана. Пахвалёны Ісус Христос, умілаваныя у Христе пану, сёстры і браты, шаноўныя тэлегледачы. Аднойчы, перад тым, як у нядзелю пайсці да касцёла, у адной сям'і дзядуля вырашыў спытацца ўнучку: «Ганулька, скажы, калі ласка, каго ты больш за ўсё любіш?» І спачатку дзіцятка збянтэжылася, спалохалася, бо цяжка сапраўды адказаць на такое складанае пытанне. І, паглядзеўшы туды-сюды, не знайшла найлепшую адказу, як проста пералічыла дзядулю, бабулю, коціка, сабачку, маму, тату, браціка. Насамрэч, у касцёл яны ішлі трошкі незадаволеныя. Бабуля біла пад бок дзядулю і крахцела, навошта ты, стары, гэтую кашу заварыў. Муж штурхаў жонку, нешта так круціў каля галавы і казаў, што гэта ўвогуле за пытанні такія вось да нашых дзяцей, якіх мы аднолькава любім. І толькі брацік вось
шоў і не разумеў пэўнай справы. Зразумела, што коціка сястрычка любіла больш, бо пастаянна з ім гулялася і лашчылася. Але чаму яго любіла менш, чым сабачку? Пытанне застаецца адкрытым. Адкажу толькі адно. Нельга задаваць дзецям такіх пытанняў, каго яны больш любяць. Але пан Езус сёння задае нам такое пытанне. І дэфінітыўна дае на яго адказ, хто любіць бацьку ці маці больш за мяне, і хто любіць сына ці дачку больш, чым мяне, не варты Езуса Хрыста. Значыцца, Езус Христос сёння у Слове Божым прыпамінае нам, што Ён, як Сын Божы, з'яўляецца той галоўнай вартасцю, праз якую мы даходзім да Пана Бога. І мы толькі людзі. Мы падданыя спакусам, падданыя розным грэшным ініцыятывам, можам памыляцца, але раз і назаўсёды павінны памятаць, што галоўнай вартасцю ў нашым жыцці ёсць Бог і Божыя вартасці, а пазней усе іншыя, усе, як кажуць, адпаведна іерархіі вартасцяў, усе патрэбны. Маленькі прыклад з майго, дзяцінства. Пасля першай камуніі, калі я ўжо стаў міністрантам, вось і служыў каля алтара, вось, як кажуць, так больш уважліва слухаў казанні, больш цікавіўся пэўнымі Божымі вартасцямі і запаведзямі, у нас вось у нашай тыповай беларускай сям'і выйшаў такі канфлікт наступнага характару. Ведаеце, які найлепшы адпачынак у адзіны выходны дзень для тыповай сярэднестатыстычнай хрысціянскай сям'і на постсавецкім прасторы — гэта цяжкая праца на ўласнай дачы. Поэтому тата раніцай устаў, поўны сіл і энергіі, кажа: «Сынок, мама учора змарылася, сястрычкай пойдзе да касцёла, а мы сядаем на ровары і едзем на дачу». Такі: «Тата, якая дача, якая праца? Сёння нядзеля, дзень Божы». Ён кажа: «Сынок, а хто будзе агуркі паліваць? А хто будзе клубніку палоць? А памідоркі ты любіш есці? А я адзін. Што, я сам буду ўсё рабіць?» Атрымліваецца, што я сам павінен буду ўсё есці. Я кажу: «Тата, слухай, ёсць такая Божья запаведь, не ведае падказу, дзень святы святкаваць. Так? Вось, і сёння святы дзень, давай пасвяткуем, давай заўтра пасля працы паедзем, ці раніцай я сам пад'еду». Кажа: «Сынок, ты ж ужо дарослы мужик, якія запаведзі? Гэта ўсё для дзяцей, ты ж у першай камуніі быў». Я такі: «Ага, значыцца, калі запаведзі мяне не абавязваюць, то, тата, слухай, ёсць 4-я запаведь, гэта што? Шануй бацьку і маці сваю». Значыцца так, я цябе пакуль што не шаную, іду з мамай да касцёла, вось там паслужу, і пасля святой імшы вазьму абед, вазьму вось нейкага зімнага напою, вось і прыеду цябе праведаць, і калі ёсць пільная праца, як кажуць, калі не будзеш спраўляцца, чым змагу дапамагу. Татка, канешне, праславаўся,
Вось, але неяк так мы так, вось, мне кажуць, так прыцёрліся і да кампрамісу прыйшлі. Да кампрамісу прыйшлі. Зразумела, што у нашым штодзённым жыцці яно такое складанае, гэта такая, ведаеце, такая гульня ў паддаўкі. Так? Вось у нас у жыцці няма стабільнасці. Адзінай стабільнасцю, якая павінна быць у жыцці чалавека, гэта Jesús Христос, які тут, на алтары, жывы, сапраўдны, ахвяруе усяго самога сябе за нас, каб мы мелі вось хлеб жыцця вечнага нам на пажытак. Вось і ён, як гэта стабільнасць, ён павінен быць на гэтым алтары нашага штодзённага жыцця. А у нашым жыцці, у нашай штодзённасці у нас насамрэч шмат алтарыкаў. Шмат алтарыкаў. Вось ёсць чырвоны куток, дзе ёсць там іконкі, абразкі, вось вярба, свечачка, там памаліцца, як трывога тых да Бога. Вось ёсць інтэрнэт куток, так, вось дзе такі, ведаеце, там можна і ў інтэрнэце пасядзець, вось і там усё як трэба, так, каб там, як кажуць, так, не турбавалі онлайн. Вось ёсць такі у таты ў гаражы нейкі там арт, гараж куток, вось у мамы там на кухні, вось нейкі такі свой кулінарны куток. І гэта яшчэ добра, бо ва ўсёй гэтай гульні ў паддаўкі, калі мы паддаёмся і ставім у гэтыя прыярытэты розныя рэчы, то зразумела, цяпер сусветная пандэмія, вось страх захварэць ці нават, прабачце, памерці вось ад COVID-19 на галоўную на здароўе, і гэта добрая вартасць. Для кагосьці галоўныя грошы, вось, каб на гэтым усім вось зарабіць. Для кагосьці галоўнае улада, каб, дзякуючы гэтаму ўсяму, вось зрабіць кар'еру і пайсці ўверх. Для кагосьці няважна. Жыццё, дарагія сёстры і браты, гэта не гульня паддаўкі. Хопіць паддавацца. Трэба пачаць выбіраць Божыя вартасці. Трэба пачаць жыць па-божаму. І тут яскравы прыклад, так, Елісей, прарок, вось заўважыў, што да яго, Божага чалавека, які проста праходзіў міма, не толькі адносіліся добразычліва, але і язычнікі, грэшныя людзі, захацелі зрабіць дабро, каб ушанаваць яго, слугу Божага. Ён спытаўся, так, што зрабіць. І тут паказваюць вось пра слугу, што гэтая жанчына, яна не мае сына, а ва ўсходніх краінах, калі сям'я не мае сына, гэта не мае працягу рода, гэта значыць, загінуў род. І ён гэтай жанчыне надае даслоўна сын жыцця. Ён гэтай сям'і, вось, дзякуючы ласцы Божай, дае гэты шанец, вось, развівацца і жыць далей. І калі мы далей пачытаем эту другую кнігу «Владарства», то даведваемся, што так, яна нарадзіць сына, а праз некаторы час сын гэты памрэ, і прарок Елісей зробіць яшчэ большы цуд. Ён кажа, што Бог усё ж такі цябе любіць і хоча, каб вы былі шчаслівыя, каб вы жылі, і гэты сын воскрэсне, дзякуючы прароку Елісею. Ведаеце, гэтая гісторыя прыпамінае мне гісторыю жыцця, калі адзін мой сябар прыйшоў пасля пахавання мамы, казаў, што навошта ты мяне падманваў?
кажа: я не веру табе. Я ненавижу тебя. Я не веру тебе в Бога. Я не люблю яго. Чаму Бог забраў мою любимую, каханую маму, якая была побожнай жанчынай, выхавала мяне, дала мяне праз гэтае жыццё, дала мне ўсё магчымае. І я кажу, што, паслухай, для кожнага з нас Бог мае свой план. Поэтому Ён выбірае гэты найлепшы момант, што калі забірае чалавека, каб так, смерць гэта зло, але дзякуючы гэтаму злу павінна адбыцца большае дабро, каб быў гэты момант ласкі, міласэрнасці, каб чалавек у гэты найлепшы момант увайшоў у Божае валадарства. Не. Яго сэрца, яго душу ўжо ахапіла нянавісць, злосць, ахапіў грэх. Ведаеце, быў добры хлопец. Згубіўся так, што упаў у грэх, у залежнасць, страціў усё. Страціў усё. І праз год прыйшоў зноў да мяне, кажа, што я патрабую паспавядацца. Я кажу: слухай, ты яшчэ трошкі такі, як кажуць так, не до канца цвярозым стане, давай заўтра спаткаемся. Вось, ён кажа: добра, я ўсё разумею, як кажуць, выбачайце. І пытаюся, што здарылася? Ён кажа, што заўтра гадавіна па маме. І мама яму прыснілася і кажа: сынок, дапамажы. Ён кажа: мама, як я магу табе дапамагчы? Кажа: калі ласка. Мама папрасіла, каб я паспавядаўся і заставіў сваё грэшнае жыццё і прыняў у яе інтэнцыі камунію. Бачыце, нават Бог і праз грэх, і праз смерць, і праз любоў да бацькоў можа выцягнуць чалавека з гэтай гульні, паддаўкі, гэтай мітусні паміж грахом, а наступным грахом, каб ён сабраўся, узяў свой крыж і пайшоў далей праз жыццё з Ісусам Христом да Бога милосердного Отца. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру в одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и у одиного Пана нашего Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, с Отца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нестворенного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. Ён для нас, людей, и для нашего збавлення зышоў з неба, и уцеловился от Духа Святого с Девы Марии, и стался человеком, укрыжаваны так само за нас при Понскім Пілаце, был замучаны и похованы, и на третий день уваскрос паводле Писания, и узышоў на небо сядзіць праваруч Отца, и зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых и померлых, и яго валадарству не будзе конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які з Отца и Сына паходзіць, якому разом з Отцом і Сыном належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў веру в один святы католіцкі апостольскі касцёл, вызнаю один их рост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце.
до Бога, нашего Створителя, с доверием вознесем супольные молитвы и просьбы. Молимся, святый костел, каб усе его верники здолели распознать миссию, якую им вызначил Пан Бог. Тебе просим. Молимся за біскупов нашей країни, каб Бог одарив їх усіми потребними ласками у апостольским служении. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны вялі народ у будучыню, у добрабыце і спакоі. Тебе просим. Молимся, каб Пан Бог быў милосердны і адхіліў ад усяго свету смяротную хваробу, пандемію коронавіруса. Пане Боже, адарый нас здоровьем, верой, надеей и супокоем. Тебе просим. Молимся за усіх добродеяў, асабліва за дабрачынныя арганізацыі волонцёраў, медыкаў, якія дапамагаюць усім хворым, вось і таксама церпячым наступствы пасля пандэміі. Няхай Бог узнагородзіць іх плённую працу. Каму 100, а каму 1000 разоў. Тебе просим. Молимся за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб не забываліся пра сустрэчу з Езусам Христом. І калі не атрымліваецца ўжывую, то прынаймсі онлайн. Тебе просим. Молимся у інтэнцыі гэтай святой мшы за наших верных памерлых, за Шчэрба Ядзвігу 25-ю гадавіну, Зянона, Дулько Віктора, Тацяну, Кульніс Марыю. Няхай добрый и милосердный Бог адорыць іх вечным шчасцем у Божьем маладарстве. Тебе просим. Молимся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб удзел у христовых таямніцах дапамагаў нам быць штораз больш чулымі на патрэбы іншых і гатовымі прабачаць тым, хто нас пакрыўдзіў. Тебе просим. Всемагутны Боже, ад Цябе паходзіць усялякае добро. Умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя. Праз Христа, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Пан Бог, прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже наш Отче, Ты просвятые сакраменты здійсняєш справу збавлення. Учини, каб наше служение было годным ахвяры, якую мы Тебе складаем праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды,
Годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваю муку знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніц усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё воскресенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця, келіх збаўлення. Дзякуй, што чыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаліў у любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александром, таможным біскупам Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, з яе абраннікам, святым Юзефам, з святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадзеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Атрымалі мы Духа Святого і нас учынім дзецьмі Божымі, поэтому асмельваемся спяваць. Ойче наш, который есть в небе, святится имя Твое, жить Царство Твое, Господи, Хлеб наш
Пане, збав нас з усяго злога, дай ласкаво супакою дні наші, дапаможны ў міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны сляка неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Ісу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй волей, а дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак любові і супакою. Ось паранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканы на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
помолимся. Пане наш Боже, нехай оживить нас святая хвяра, якую мы склали и приняли. Каб назавсёды з'єднацьне з Тобою у любові, ми приносили плоди, які застаються навеки. Праз Христа Пана нашого. Пане Єзу, праз заступніцтва Марії, Маці Твоєї, якая народила Цябе з любов'ю, а так само праз заступніцтва святого Юзефа, чоловіка даверу, який опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўстанавіць, і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту, прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амін. Присядьте, каб паслухаць душпастырскі аб'яв. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак а 18 гадзіне Маці Божай кормячай, а ўторак у спамогі веравызнаўцаў. Серада Маці Божай ласкавай, чацвер каралевы мучанікаў, пятніца святой сям'і, субота Маці Божай у спамогі, нядзеля а 18 гадзіне Маці Божай Фатімскай. Інтэнцыя святого ружанца на ліпень аб развіцці пілігрымак і дыцэзіяльных санктуарыяў, у інтэнцыі кусташаў санктуарыяў, арганізатараў пілігрымак і пілігрымаў, аб шчодрым духоўным плёне дыцэзіяльнага сінода. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 29 чэрвеня ў панядзелак урачыстасць святых апосталаў Пятра і Павла, радак святых імшаў, як у дзень святочны а 9 гадзіне, а 11 гадзіне, а 13 гадзіне і ў 18:30 святой імшы, а 16 гадзіне не будзе. Урачыстасць абавязковая, таму ў гэты дзень неабходна ўстрымацца дома ад фізычнай працы. Ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прызначаныя на патрэбы апостальскай сталіцы. У дзітве адбудзецца парафіяльны адпуст, а онлайн святая імша в нашай парафіі адбудзецца з урачыстасці у 18:30. 30 чэрвеня у аўторак заканчэнне чэрвеньскага набажэнства, 2 ліпеня першы чацвер месяца молімся аб шматлікіх святых, пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага жыцця. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле ў 17:30. 3 ліпеня свята святога апостола Тамаша, першая пятніца месяца. Асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Набажэнства ўзнагароджання сэрца збаўцы распачнецца а 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 4 ліпеня першая субота месяца. Асаблівым чынам ушаноўваем безаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. Набажэнства да Маці Божай распачнецца а 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 5 ліпеня першая нядзеля месяца адарацыйная. Пасля святой імшы а 9 гадзіне выстаўленне Свяцейшага сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да 13 гадзіны. Пасля суммы адбудзецца эўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Выходзячы з касцёла ў сакрыстыі можна набыць новы нумар нашай дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні, за кветкі і за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас, добры Бог, узнагародзіць. Даручаем усіх вас, дарагія сёстры і браты, Езусу Христу міласэрнаму, пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий.
Ідіть в супокої Христа.